Добрый вечер, шановные глядачи. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Пяцігодка будзе цяжкай. Паабяцаў нам пераназначаны сам сабою самі ведаеце хто. І гэта не дзіўна. Беларусь паслядоўна абнаўляе рэкорды, дакладней ставіць антырэкорды. У нараджальнасць, ніяк не жадаюць беларускія жанчыны нараджаць. А таксама ў долі айчынных тавараў у гандлі, у колькасці індывідуальных прадпрымальнікаў і ў інфляцыі. Чыноўнікі замахнуліся на святое, у Беларусі зноў падаражэла гарэлка. Але ёсць і надзея. Нас павінны выратаваць М'янма, Паўночная Карэя ды Індыя. Менавіта туды накіраваўся мінскі аўтазавод. І, вядома, Дота. Ёсць такая камп'ютарная гульня-стралялка. Вы заінтрыгаваны, і я таксама. Будзем разбірацца разам. Запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся як найямчэй. Гэта «Атмасфера». Мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі. Навіна тыдня, а магчыма і года. Белпол рассакрэціў звесткі аб нараджальнасці ў 2024 годзе. Усяго толькі 58 тысяч новых беларусаў. Гэта не проста лічба. Гэта сапраўдная дэмаграфічная катастрофа. На нашым канале выходзіў спецвыпуск, прысвечаны гэтай праблеме. Сёння я проста нагадаю, мы ў найгоршым стане за ўсю гісторыю назірання за гэтым паказнікам. Яшчэ 10 гадоў таму колькасць нараджэнняў ледзь-ледзь не дацягвала да 120 тысяч. У 2 разы вышэй, чым зараз. Сярод нашых суседзяў горш толькі ва Ўкраіне, дзе ідзе вайна. Нават у дрэнным 2023 годзе было 63 тысячы. Не вераць беларускія жанчыны угаворам і загаворам Качанова. Бачаць рэпрэсіі, вайну і няўстойлівае становішча ў эканоміцы. Разумеюць, што дзяржава ў любы момант кіне іх сам-насам з праблемамі. Каб вярнуць нараджальнасць хаця б да ўзроўню балтыйскіх краінаў, трэба вярнуць давер да дзяржавы. Інакш ніяк. Хаця можна, як у адным з саюзных расійскіх рэгіёнаў, паабяцаць кожнай цяжарнай школьніцы $1000. Як думаеце, ці варта паспрабаваць? Дапаможа? А беларускую эканоміку выратуюць М'янма і Паўночная Карэя. Не верыце? Правільна робіць. Чым могуць дапамагчы нашай квітнеючай краіне гэтыя жабракі, дыктатарскія дзяржавы? І тым не менш, праводзячы нараду са свежапрызначанымі чыноўнікамі, Лукашенко заявіў наступнае. У нас есть куда идти, только надо, как я всегда вру, шевелиться надо. И двери мы открыли не только в направлении России и Китая. Огромный интерес сегодня Индонезия, Мьянма, Северная Корея уже просят у нас определенный объем нашей продукции. В Африке вообще они ждут, когда мы все кричали, а вот они не могут рассчитаться, расчетов нет. А кто хочет работать, тот находит и взаиморасчеты с ними. Зразумела? Добрая навіна тут у тым, што дайшло да яго, што расійскі рынак, на які была зробленая стаўка, сціскаецца. Прызнанне праблемы – першы крок да вылячэння. Аднак рэцэпты ў нас пакуль вось такія. Не надта ў нас рэцэпты. І калі б толькі М'янма. На гэтым жа тыдні прайшла псеўдаінаўгурацыя, і там Лукашенко таксама паабяцаў беларусам розныя дзіўныя рэчы. Давайце паслухаем разам. Жарт, паўтораны 7 разоў, перастае быць смешным. Смешным у лепшым выпадку становіцца сам жартаўнік. У горшым яму пачынаюць пляскаць з жалю. І гэты чалавек, які выглядае заўважна хворым, у якога трасецца галава і заплылі вочы, 7-ы раз забраўся на трыбуну перад уласнай чэляддзю і нагаварыў ужо даўно зацёртых словаў. І пра тое, які мы зрабіліся магутныя, і пра тое, што палова свету хоча такую дыктатуру. Магчыма, у Паўночнай Карэі і М'янме мараць мець хаця б адносна адкрыты інтэрнэт і магчымасць збегчы з краіны. Але гэта тэма для палітолагаў, для іншых перадачаў на канале Белсат. Мы ж звернем увагу на каляэканамічныя
выказывания. У нас компактная страна, и можем себе позволить эффективное для государства и удобное для людей распределение рабочих мест по всей территории, от Хотинска до Малориты, от Камарина до Браслова. Для этого надо выравнивать возможности, где бы белорусы ни жили, в больших деревнях, агрогородках, районных центрах. Везде условия должны быть, как в столице. Так, Беларусь – краіна, дзе людзі бягуць у гарады. Вёска страціла 40% насельніцтва за годы кіравання Лукашэнкі. Але ці ёсць у яго нейкія рэцэпты развязання гэтай праблемы? Не. Беларускія рэгіёны – гэта галота і вельмі нізкі сацыяльны стандарт. Таму ўцёкі працягнуцца. Занадта вялікі разрыў ва ўзроўні аплаты працы. Задача пятилетки – сделать туризм национальным проектом, открыть миру нашу историю, культуру, язык. Эта индустрия по значимости и экономическому потенциалу не уступает, например, машиностроению. Гэта ж каго ён збіраецца да нас завабіць? Чым і каму можа быць цікавая краіна ў цяперашнім стане, акрамя расейцаў, якія ўспрымаюць яе як танны правінцыяльны санаторый? Можа, украінцы, літоўцы або ангельцы з немцамі павінны стварыць выручку ў некалькі мільярдаў долараў. Нагадаю, замежны турыст затрымліваецца ў Беларусі на 4-5 дзён і пакідае ў нас усяго $410 США. Каб дасягнуць паказнікаў машынабудавання, да нас павінны прыехаць 25 мільёнаў замежнікаў. Гэта разоў 8 больш, чым сёння. Хто гэтыя люди? Естественное и понятное желание каждого человека иметь свой угол. Поэтому задача государства – масштабная программа доступного арендного жилья, привязанного к новым рабочим местам. Так, была такая ідэя, але паспрабуйце знайсці хаця б адну лічбу, датычную ўвядзення арэнднага жылля. Не знойдзеце, бо паводле гэтай праграмы будуюцца адзінкавыя аб'екты. Няма грошай. Больш за тое, і ўвядзенне жылля з дзяржаўным падтрыманнем скарачаецца. Гэта манілушына, пустыя мары. Ну и мое самое улюбённое. Продолжим работу по повышению эффективности государственного управления. Беспощадную, подчеркиваю, беспощаднейшую борьбу с бюрократизмом и коррупцией. Будем делать это, как всегда, гласно и открыто. И эту проблему в этой пятилетке мы решим, я вам обещаю. Ну, дзякуй Богу. У 94-м годзе ён распачаў гэтую бессэнсоўную барацьбу з самім сабою, цвёрда абяцаў скончыць з карупцыяй, і вось гэтая праблема будзе канчаткова развязаная. Акурат да 2030 года. Ура, таварышы! Ці не будзе? Ён ужо і не імкнецца. Калі раней былі нейкія лічбы, планы, абяцанні, то цяпер, як саладуха, які праз 30 гадоў заводзіць пра тое, што недзе спее чысці вінаград. Я думаю, што вы гэта не глядзелі і не слухалі. І правільна рабілі. Не патрэбна яно вам. Вернемся да навінаў. Жыве наша краіна надзеі не толькі на Паўночную Карэю і М'янму. МАЗ сабраўся ў Індыі. Адкрыў там прадстаўніцтва і справаздачыць пра надзвычайныя далягляды. Так, я б таксама на іх месцы нешта такое абяцаў. За мінулы год продаж на ключавым рынку ў Расіі прыкметна абваліўся. Грузавікоў на 11%, аўтобусаў на 44%. Патрэбны новы план. І тут за рогу паказваецца Індыя. Так, гэта самая населеная краіна свету. Але ёсць адна акалічнасць, дакладней дзве. Першая, там моцны свой уласны аўтапрам. І другая, там ужо добра сядзяць тыя самыя кітайцы, якія і выпіхнулі МАЗ з расійскага рынку. Ці ведаюць пра гэта чыноўнікі аўтазавода? Як думаеце? Давайте пажадаем ім поспехаў і новых прарываў. Пра антырэкорды. Зарплата ў Беларусі расце, і гэта добра. Дрэнна, што яна расце значна хутчэй за рост эканомікі. І ў выніку беларускія грамадзяне аддаюць перавагу імпарту. Ну што ж ты з імі зробіш? Гэтак
Мое любимое министерство МАРФ паведаміла, што ў 2024 годзе доля продажаў тавараў беларускай вытворчасці ў раздроб склала 56,4%. Яна зменшаецца амаль 10 гадоў запар. У 2015 было 69,1%. І калі з харчаваннем яшчэ неяк-недзе нешта, то доля беларускіх нехарчовых тавараў у мінулым годзе склала ўсяго 37%. Траціна. Затое паводле коштаў цыгарэтаў мы ў першых радках рэйтынгу. 13е месца ў свеце. Не ўпэўнены, што гэта дасягненне. А вось гарэлка падаражэла на 5% адным махам. Ледзь не дагнала бензін. Больш за палову кошту гэтага карыснага прадукту трапляе ў бюджэт. Таму ніякія цэны стаяць, на яго і не дзейнічаюць. Цікава тут іншае. Кошт перавысіў псіхалагічную адзнаку 10 рублёў. Людзі з добрай памяццю ведаюць, што Савецкі Саюз распаўся літаральна праз год пасля ўзяцця гэтай вышыні ў 1990. Супадзенне? Як думаеце? 5% адразу. Гэта неяк не падобна да 5% за год, пагадзіцеся. Лічба тая ж, але ёсць падрабязнасці. Напэўна, праз такія практыкі, праз жаданне падзарабіць на грамадзянах, інфляцыя за люты таксама вырасла на 0,4 пункту. Цяпер яна на ўзроўні 5,6. У еўрапейскім звязе гэты ж паказнік больш як у 2 разы ніжэйшы. Але ёсць адна адзіная краіна еўразвязу, дзе вышэйшы. Як думаеце, якая? Не Польша, не Літва і не Нямецчына. Гэта дружалюбная дыктатурам Вугоршчына. Там 5,7%. Ёсць некая містычная сувязь паміж узроўнем коштаў і любоўю да моцнай рукі. Здаецца, ёсць. Колькасць індывідуальных прадпрымальнікаў у Беларусі працягвае падаць. Белстат паведаміў, што за год падзенне каля 20 тысячаў, ці 6,4%. Цяпер іх колькасць каля 235 тысячаў. Калі ж згадаць максімумы, то калісьці было 274 тысячы. Такім чынам, 40 тысячаў чалавек пастанавілі змяніць форму дзейнасці. Гэта дрэнна для эканомікі. ІП «Базіс» – самы хуткі мабільны пласт прадпрымальнікаў. Іх вартасць не ва ўнёсках в УП або падаткі. Яны невялікія. Але гэтае войска ў 274 тысячы чалавек нічога не прасіла ў дзяржавы. Дзейнічалі на сваю адказнасць, забяспечваючы патрэбы насельніцтва ў вялізным спектры паслуг і тавараў. Барацьба з імі – глупства, стрэлу ў нагу. Аднак у чыноўнікаў было жаданне загнаць іх у юрыдычныя асобы, каб садраць паболей. У выніку страцілі 40 тысяч чалавек, а набылі. Як радасна даюць справаздачу профільныя чыноўнікі, у юрыдычныя асобы перайшлі толькі 2000 чалавек. І наша любимая рубрика «Качанова». У Беларусі падоўжылі забарону на вываз бульбы, але гэтаму жарту ўжо 3 месяцы. І калі такая забарона ўводзілася ў снежні на 3 месяцы, было зразумела, што яна пражыве як найменей 9 месяцаў да новага ўражаю. Таму сённяшні герой нашай рубрыкі – верхавод Магілёўскай вобласці Анатоль Ісаченко. Пасля сустрэчы з Лукашэнкам ён выйшаў да журналістаў і заявіў, што вобласць будзе масава будаваць дота-цэнтры. Все необходимо для того, чтобы строить дота-центры, майнинговые фермы. Так, Dota 2 – выдатная і вельмі папулярная гульня. Лепшыя гульцы зарабляюць 5-10 тысяч долараў, а гульцы топ-узроўню часам і 100 тысяч долараў за месяц. Таму ідэя, вядома, наватарская. Чым чорт не жартуе? Асвоілі электрамабілі, паляцелі ў космас, засеялі бахчавымі Беларусь. Чаму б не пашумець і на рынку камп'ютарных гульняў? Поспехаў вам! Валіце іх, Анатоль! Трымаем за вас кулакі, заўзеем, чакаем прарыву. Сёння Голливуд – гэта магутная машына ў перакроюванні свядомасці, дзе ўсё ідзе паводле ясна вызначаных стандартаў.
Ва ўсіх амерыканскіх фільмах культывуецца вобраз моцнай, справядлівай, свабоднай, адказнай дзяржавы. Дзяржавы мары, дзе ўсе жывуць як у раі. Гэта вынік іх мэтанакіраванай палітыкі. Нас жа разам з расейцамі Захад малюе галоўнымі кіназлодзеямі. Суседзяў з рускай гарэлкаю, балалайкаю, мядзведзямі, а нас з бульбаю і дыктатураю. Спакойна, гэта не маё меркаванне. Гэта я проста начытаўся сёння беларускай прапагандысткі Людмілы Гладкай. Вялікая спецыялістка ў амерыканскім кінематографе. Чытаючы вось такія глупствы, я ўспамінаю, якімі ж дэбіламі малююць уласных дзяржаўных кіраўнікоў амерыканцы у такіх выдатных фільмах, як «Марс атакуе» Тыма Бертона, або «Спаліць пасля прачытання» братоў Коэнаў, або ў адносна свежай стужцы «Не глядзіце наверх». Там нават прэзідэнты ЗША ідыёты, якія выжылі з розуму і нічога, нікога пакуль не пасадзілі. Я ўжо не кажу пра амерыканскіх вайскоўцаў у вар'яцкам спецназе ці апакаліпсісе сёння. А ці ведаеце, які самы вядомы беларус у галівудскім кіно? Пэўна, ведаеце. Гэта Джон Уік у выкананні Кіяну Рыўза, які ўжо 4 фільмы крышыць усё вакол. Беларус у Галівудзе гэта перш за ўсё ён. Нешта я не памятаю яго з бульбы. А вы? Людміла, як і ўсе прапагандысты, падглядае за тым вялікім светам у замковую шчыліну і бачыць тое, што хоча ўбачыць. Як бы зрабіла яна. У нас за вобраз вось такога неадэкватнага прэзідэнта пасадзілі бы ўсіх. Ад прадзюсара да білецёркі, якая прадала білеты на такі сеанс. Прэзідэнт, генерал, чыноўнік – гэта дзяржслужбоўцы. І крытыкаваць іх не проста права, а абавязак як журналістаў, так і дзеячаў мастацтва. А беларус гэта Джон Уік. Моцны, разумны, спрытны, супергерой з вялікім сэрцам. Мне так падаецца. Ах, так, мы ж яшчэ свет ад зомбі выратавалі. Памятаеце? Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Убачымся праз тыдзень.